Ты хоць ведаеш, пра што ты будзеш гаварыць? Пра кніжку «Марсіянін». Ну добра. Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння, Сярожа, хочаш штосьці сказаць? Йоу-йоу-йоу, добры дзень усім, даўно не чуліся. Добрый дзень. Сярожа павітаўся так, як быццам бы ён вярнуў свой 2005. Ну ладно. Сёння, як вы чуеце, нас трое. І сёння чарговае пасяджэнне какая-не гош, як вы хутчэй за ўсё прачыталі ў апісанні да выпуска. І Уладзімір зноў, яму настолькі спадабалася з намі праводзіць час, што ён вырашыў правесці яго з намі яшчэ трошачкі. Мы гэтаму толькі рады, таму сёння мы ўсе разам будзем абмяркоўваць раман Эндзі Уіра «Марсіянін», які выйшаў па-беларуску ў выдавецтве «Гутенберг», у перакладзе чалавека з дзіўным іменем Тодар Сом, як разумеем, гэта псеўданім. Так што нават не будзе на каго паскардзіцца, калі што. Сярожа ўжо штосьці запісвае. Я толькі пачала гаварыць, і Сярожа ўжо штосьці запісвае. Ён там пазначае ўсе мае касякі. Ну і гэтую кніжку выбіралі не мы, ці мы? Гэтую кніжку выбіралі вы. Выбіралі мы. Да яе. Але ж дзіўным чынам так атрымалася, што гэта та самая кніжка, якую я хацеў абраць першай. Яшчэ да палескай хронікі, але ж яны тады яшчэ не выйшла. Не ведаў уже я, што мы будзем год рыхтавацца да палескай хронікі. Але зараз мы яе можам абмеркаваць. О, господі, гэта быў такі клёвы камень у варшаўскі агарод. Ну, вось дайшоў час да «Марсіяніна», хаця кніжка выйшла даволі даўно, яна выйшла наогул упершыню ў 2011, гэта быў такі сам выдат. У 2014 яна выйшла ўжо як нармальная сур'ёзная кніжка ў выдавецтве. І вось праз усяго толькі 11 гадоў спатрэбілася, ці колькі 10, каб яна выйшла па-беларуску. Але сам выдат тым не гэта менш быў на Амазоне ці дзе? Пра гэта я раскажу. Я трошкі раскажу далей пра гісторыю стварэння, таму што там насамрэч вельмі цікавая гісторыя пра тое, як класна пісьменнік умее давай працаваць з расказвай, аўдыторыяй. калі як не цяпер. Калі як не цяпер, сапраўды. Насамрэч, якраз такі мне б хацелася пачаць з такіх кароткіх уводзінаў у гэтую кніжку. Перш чым мы пагаворым пра сюжэт і вось пра гэта ўсё, мы пагаворым пра тое, як яна ўласна ўзнікла, таму што Эндзі Уір, ён насамрэч не быў пісьменнікам. Ён быў айцішнікам, праграмістам, ён проста па вечарах пісаў нейкія такія навукова-фантастычныя апавяданні проста дзеля асалоды ўласнай. Таму, ребята, айцішнікі беларускія, калі вы цяпер пасядзіце і не ведаеце, чым сябе заняць, вось вам прыклад Эндзі Уіра. Вунь у нас айцішнік напісаў першы беларускі пост-кіберпанк. Так што, бачыш, айцішнікі ўсё ж такі часам штосьці могуць, але тым не менш запісвайце. Колькі расчаравання ў тваіх словах, ну ладно. Чаму расчараванне? Айцішнікі калісьці штосьці ды могуць. Ну, это жарт такі, ну ладно. Ну і ён пачаў проста выкладваць главы з гэтай кнігі, з «Марсіяніна», якога ён пісаў, у сваім блогу. Гэта быў такі, як бы, проста як у часопісах калісьці друкаваліся вялікія раманы па некалькі глаў працяг у наступным выпуску. Вось ён так публікаваў гэта ў сваім блогу, і чытачы уцягнуліся, але прычым ён пісаў не проста нейкую навукова-фантастычную кніжку, ён сапраўды падыходзіў да гэтага сур'ёзна. Яму не было цікава прыходы ў космасе, нейкія касмічныя захопнікі. Яму была цікавая менавіта навука, і таму ўсё, што ён расказвае у кнізе, ён сам пралічваў траекторыі, вось гэтыя ўсе батанічныя штукі, ён усё гэта правяраў, ён кансультаваўся з нейкімі там разумнымі дзядзькамі, то бок ён вельмі сур'ёзна да гэтага падышоў. І чытачы таксама ў гэта ўцягнуліся, яны пачалі нешта яму падказваць, нейкія памылкі знаходзіць. Калі былі людзі, якія валодалі там пэўнымі навуковымі ведамі на гэтую тэму, яны яму штосьці падказвалі, такім чынам яны гэта так сумесны праект атрымаўся, такі народны навукова-фантастычны раман. Ну і потым яны папрасілі, каб гэтая кніжка была складзеная ў нейкі адзін файлік. Ён выклаў проста, там не ведаю, што там было, PDF-ка, EPUB, выклаў для таго, каб людзі маглі чытаць гэтую кніжку. І раптам кніжка проста неверагодна стала папулярнай, яна вырвалася ў топы Амазона, і потым да яго прыйшло выдавецтва і сказала яму: «Пацан, давай выдавайся ў нас нармальна, то што ты як лох». І ўсё, і вось такім чынам з інтэрнэт, ну, не той, каб жарты, ён все ж такі сур'ёзна гэта рабіў, але ён не планаваў станавіцца пісьменнікам, але стаў і ў выніку напісаў ужо колькі? 3 кніжкі, і ўсе папулярныя. Ну, гэта вельмі крутая гісторыя. А потым купілі правы на экранізацыю, і гэта наогул ўсё проста і забіла яго бессмяротным. Пацан можа не працаваць да канца жыцця.
Хутчэй за ўсё, я думаю, што так. Але Вось там ён працуе. Ну, людзі кажуць, што вось на гэтую трэцюю кніжку праекта АВМР таксама выкупілі правы і хутка таксама там чакае нас экранізацыі. Альбо мы чакаем на экранізацыю. А яшчэ беларускі пераклад мы таксама чакаем, таму што ўжо ёсць звесткі пра тое, што збіраюцца грошы на тое, каб выдаць праект АВМР па-беларуску, таму, магчыма, у адным з выпускаў хутка мы будзем было б здорово. Гэта кніга, якую я прачытала сёлета, Project Hail Mary, я яе прачытала сёлета ў арыгінале, і гэта адна з найлепшых кніжак, якую я прачытала за гэты год. То бок ён паколькі «Марсіянін» гэта адна з маіх улюбёных проста фантастычных кніг ever, я зараз раблю вялікі жэст рукамі, вот так вот абдымаючы увесь свет, у якім ёсць адна з найгалоўнейшых кніжак. І гэта моя вялікая любоў. Рацей, каб побач з табой сядзеў Энді Уир, ты б ужо не сядзела б. А што б я рабіла? Адкуль я веду, гэта твоі фантазіі. Я б сказала яму, давай, чувак, пішы, і што? Увогуле, гэта вельмі такая клёвая гісторыя поспеху, бо мільёнаў людзей спрабуюць штодзень напісаць і вось выкласці што-небудзь у інтэрнэт, і толькі лічныя адзінкі здольныя со сваім арыгінальным сюжэтам, не якім-небудзь фанфікам прабіцца там да выдавецтва, прабіцца да папулярнасці. Энді Уир, на вялікае шчасце для нас, для ўсіх у гэтым сусвеце, прабіўся са сваёй, здавалася б, на той час не вельмі папулярнай тэматыкай. Бо хто б там не казаў, але пасля таго, як пачалі выходзіць розныя кніжкі і серыялы ў стылі фэнтэзі, тэма космосу, яна крыху залягла. І тут вось тады ж, памятаеце, былі спачатку фэнтэзі, Гарры Поттер, Уладар пярсцёнкаў, потым пачаліся твои любімыя сутоння. Звычайна пасля мае любімыя настаўленні ку фігню типа фіксікі. Потым пачаліся, тренд, я просто пералічваю тренды, якія былі. Так. Потым все сышло ў нейкі такі Young Adult і Рамфант. Хадзячыя мертвякі, вось гэта і ўсё. І як бы неяк вось усе жылі, атабарыліся ва ўсіх вось гэтых, я не ведаю, асяродках, менавіта штосьці такое фэнтэзійнае нейкае дапушчэнне, і ўсё адбываецца на зямлі, плюс-мінус. Альбо на альтэрнатыўнай зямлі, назовем гэта так. І тут раптам з нічога ніяка шпурляецца тэма космосу, і я хачу нават сказаць тэма Марса і Морсу. І Энді Уир, бадай што ён флагманам быў у гэтым напрамку. Бо потым, я як на той час быў настольшчыкам, любіў вельмі ў настолкі гуляць, і тады вельмі шмат настолак менавіта на касмічную і асабліва на марсіянскую тэматыку з'явіліся. Ёсць такая настолка «Скарэнне Маркса». Божа мой, я сёння... «Скарэнне Маркса» — гэта калі ты нарэшце прачытаў усе ягоныя працы. «Скарэнне Марса». Па-англійску «Terraforming Mars», калі вы там засяляеце Марс. Тэррафарміраванне яно так і называецца. Тэррафарміраванне. У рускай вось гэтай, як у рускай лакалізацыі называецца «Пакаренне Марса», бо, магчыма, рускія людзі баяцца слова «тэррафарміраванне», не ведаю. І пасля гэтых такіх хітовых пачалі з'яўляцца ўсё больш і больш менавіта на касмічную, на марсіянскую тэматыку, там пачалі пра іншыя планеты штосьці выдаваць. На вялікі жаль, як і ўсякі вось гэты перажытак, мне здаецца, зноў тэма космасу, яна вось такая хвалепадобная, амплітуду сваю перажыла і зараз трошкі спала. Але будзем спадзявацца, што неўзабаве зноў у нас успыхне тэма космасу. Дарэчы, таксама вось гэта задача 3 цел, гэта таксама вось чарговая хваля цікаўнасці. Гэта быў усплёск кітайскай фантастыкі. Але гэта ўсё звязана непасрэдна з жыццём і з развіццём тэхналогій, таму што калісьці усе аўтары, якіх мы чыталі ў дзяцінстве, Азімаў, Кларк, усе гэтыя цудоўныя мужчыны, яны раслі на тым, што яны бачылі, што адбываецца з касмічнай гонкай і гэтак далей. Але цяпер таксама сучасныя аўтары, яны назіраюць, яны там часам растуць на тым, што робіць Ілон Маск і іншыя мужчыны у космасе. Чаму толькі мужчыны? Мне спадабалася тое, што... Мне спадабалася, што мы, як беларусы, таксама не адышлі ад гэтай тэндэнцыі. У нас з'явілася твоя любімая кніжка, божа мой, «Калі прыгледзіцца Марс сіні». А яшчэ «Бог кахання Марс». «Бог кахання Марс». А таксама вось у пачатку акурат вось леташняга года. Владимир цяжка ўздыхнуў. Твоя любімая кніжка «Бог кахання Марс». Я згадаў змест кнігі «Бог кахання Марс».
Ніколі не прабачыў Балахонову смерць кота. О боже. Ну, Заспойлерыў. здох і здох той каток, все, як бы, але ён пахаваны на Марсе. Вось. А ты чаго дасягнуў у сваім жыцці? І потым вось мы таксама стварылі такую сабе марсіянскую тэндэнцыю на пачатку леташняга года, А яшчэ калі захоп выйшлі- Беларусі марсіянамі у Марс- аркуша, але яно не пра космас. Ну так. Яна Калі іншая. я ўсё хачу давесці да Давай. таго, што разам з марсіянінам яшчэ выйшлі ў нас марсіянскія хронікі Рэя Брэдбера таксама. Хе-хей. Ну, але пераклад, так. Таму, неяк свая вось гэтая местачковая тэндэнцыя, але якая-ніякая, але яна ёсць нашая. Вось. Ну, недарэмна ў Беларусі ёсць тапонім Марс, ёсць, што гэта, вёска, хіба, Марс. Так, вёрска. Вось, то мы недалёка ад гэтага ўсяго адышлі. І што мне найбольш падабаецца ў гэтай тэндэнцыі, што гэта пра рэальны космас, то бок не пра нейкія... Я не надта люблю гісторыі пра іншапланетнікаў, я бязмежна люблю касмічную тэму, я сачу за рознымі астранаўтамі і чытаю кніжкі пра космас, і мне не надта цікава, я не веру ў тое, што ёсць жыццё на іншых планетах у такіх формах, у якіх гэта паказваюць у кінематографе, я не надта веру, што ёсць нейкія іншапланетнікі, якія аднойчы прылетуць нас захопліваць, мне гэта абсалютна не цікава. Мне менавіта цікава, чым мяне захапіў марсіянін, тым, што паколькі сам аўтар, ён з дзяцінства цікавіўся космасам, цікавіўся інжынерыяй, усімі гэтымі штукамі, ён не хацеў пісаць штосьці пра рамантычны космас, пра нейкіх гэтых загадкавых іншапланетнікаў з зялёнымі галовамі, вось гэта ўсё. Ён хацеў напісаць кніжку практычную, пра арбіту, паліва, вось гэта ўсе гэтыя штукі, і ён хацеў штосьці напісаць накшталт такой рабінзанады, але ва ўмовах космосу, калі ёсць чалавек, якога пакінулі ў экстрэмальных умовах на хвіліначку на Марсе, і ён спрабуе там выжыць і робіць гэта не за кошт нейкіх цудаў, што прыляцелі нейкія там талеркі, яго адтуль вынеслі, а за кошт нейкіх інжынерных здольнасцяў, за кошт нейкай проста жыццёвай кемлівасці. Таму вось за гэта велізарны рэспект, і менавіта таму гэтая кніжка займае такое вялікае месца ў маім сэрцы, што ў ёй усё гэта тое, што магло адбыцца насамрэч. І цяпер мы можам перайсці да сюжэту. Мы пойдзем па класічнай традыцыі, калі я пераказваю сюжэт, а потым Сярожа кажа, так, стоп, все было не так. Я не ведаю. Я кніжку даўно чытаў, таму можаш пераказваць, я, можа, што-небудзь і ўспомню. Можа, хоча Владзімир расказаць пра сюжэт. А ці будзем мы ісці ў храналогіі з моманта, як гэта пачынаецца ў кнізе, ці з моманта, як яны селі на Марсе? Як хочаш. То бок все пачынаецца з таго, што Марк Уотні ў страцы. Так, гэта найлепшы пачатак кнігі, які толькі можа быць. Ну, яшчэ таксама добры пачатак у нуля твардаха, калі параўноўваць. Калі у вас ёсць кніжка «Нуль твардаха», можаце яе зараз разгарнуць. Ну і так, кніжка пачынаецца словамі, што Марк Уотні ў срацы. Так, ён прачынаецца раніцай, марсіянскай раніцай, пасля марсіянскай жа буры, і знаходзіць сябе ў не вельмі добрым стане. Тут нават можна сказаць, яго- не прачынаецца, што ён ачухаўся, ачомаўся, як і за стан назваць. Што ён не проста Прыйшоў там у прытомнасць. спаў. Так, прыйшоў у прытомнасць. Так, прыйшоў прытомнасць, сігнал трывогі яго абудзіў, таму што яго ўжо быў узровень кісларода, напэўна, вялікі. Там было зашмат гэтых сігналаў, але толькі апошні яго смог пабудзіць. І першае, што ён робіць, самае галоўнае, спрабуе выжыць адразу. То бок дайсці неяк да гэтага свайго жылога модуля. Ну і потым ён даходзіць да модуля, разглядаецца па баках і разумее, што ён, паўтараецца, што... І разумее, што і далей першая цытата з кніжкі «Нуль шчэпа на твардах». Вось, і тое, што... Толькі не нам, а мне. Вось. І тое, што яму трэба штосьці рабіць, штосьці думаць, неяк выжываць, перспектывы не вельмі вясёлкавыя, не вельмі вясёлыя, бо як бы ён на Марсе аказваецца адзін, каманда ягоная змусіла яго кінуць, ён здагадваецца, Бо яны думаюць, што ён памёр. Ну і ён разумее, што ён бы на іхным месцы падумаў бы гэтаксама, бо як бы паказчыкі жыцця былі нулявыя. Вось. І ён паціху, пакрыху сваім розумам інжынерскім. І вось тут Энді Уір, ён так выдатна падабраў, канешне, вось гэтую прафесію свайму галоўнаму герою, што ён, па-першае, інжынер, і тое, што ён знаецца менавіта на біялогіі. Ботанік.
І вось гэтаму інжынеру-батаніку даводзіцца прыдумваць усё, што толькі можна, абы толькі неяк пражыць, выжыць у гэтым асяроддзі марсавым. І кніжка яна прыкольная тым, што яму заўсёды даводзіцца змагацца з нейкімі абставінамі жыццёвымі. Штосьці яму там лёс, надвор'е, альбо там, я не ведаю, выпраменьванне якое-небудзь, штосьці падкідае, і атрымоўваецца чарговая срака, і Марку штораз даводзіцца уключаць розум. Гэта вялікі плюс гэтай кніжкі, тое, што чалавек сваім розумам пачынае і выкарабкавацца з гэтай сракі. Ён такі выкарабкаваецца заўсёды. Гэта, канешне, вялікі спойлер. І адразу, пакуль не забыў, мне вельмі спадабаўся вось гэты прыёмчык Энді Уіра. Калі ты чытаеш гэтую кніжку, усё апавяданне, увесь аповед вядзецца ад імені альбо Марка, альбо яго каманды, альбо Тых, хто на зямлі. Х'юстоне, Так. альбо на зямлі. У Х'юстоне, там, дзе асноўныя... Там, дзе праблемы. Х'юстон у нас праблемы. І заўсёды гэта вядзецца ад імя чалавека якога-небудзь. І калі ты перагортваеш старонку, і наступны раздзел пачынаецца ад імя якога-небудзь вінціка, ад імя якой-небудзь там, я не ведаю, праслоечкі, пракладачкі, запчастачкі, і ты разумееш, што всё, срака, альбо больш такое моцнае слово, недзе недалёка, недзе там затаілася і маша табе рукой. Вось, і што наступіць чарговы крызіс, з якога наш галоўны герой будзе выкараскавацца. Ўсё ж у пачатку кнізе там даволі важны момант ёсць, калі ён адразу бачыць, што ён у срацы, і вырашае з гэтай сракай змагацца. І нам, як ведаеш, як людзям, которые, я не ведаю, наколькі ты памятаеш там курсы хіміі, наколькі там, я не ведаю, ты вучыўся гэтаму ўсяму ці не, але вось мне чалавек, который, я не ведаю, ўжо шмат гадоў таму калісьці гэта вучыў і шмат гадоў таму паспеў усё пра гэта забыцца, мне было ахірэць як цікава дазнацца, зноў вярнуцца ледзь не ў школьныя гады, як ён, я не ведаю, размнажае кісларод, як ён, просто для мяне вось гэта было сродні, дилетантство такое наше. Як мем, две собачки, О2 і О2, і ось так чик. І это і кіслароду робіцца вельмі шмат. І тое ж саме, што ён робіць з вуглекіслым газам. Вадарод. Вадарод. У пэўны момант у яго атрымліваецца асабісты гэты, як дырыжабль Гінденбург. Вось, таксама там. Амаль выбухае, так. Вось, і вось усе вось гэтыя працэсы хімічныя, усе вось гэтыя рэакцыі, і што на што раскладаецца, здавалася б, ведаеш, ты пра гэта ўсё чытаў, вось гэтыя даволі сумныя радкі ў школьных падручніках, а тут таксама такія ж радкі, але напісана зусім па-іншаму. І вельмі класна, што ён дае вось трошкі такой навуковай інфармацыі пра то, як размнажаецца кісларод. Гэта найлепшае, што я за сёння чула. Ён вось такія нейкія навуковыя штукі ўстаўляе, але паколькі ён гэта ўстаўляе ад імя галоўнага героя, то тут жа які-небудзь жарцік, ён разбаўляе гэту атмасферу, каб мы не адчувалі сябе як на уроку хіміі, але ён загружае нас, ён там расказвае, напрыклад, пра тое, як ён зараз будзе дзяліць бульбу, што яму трэба зрабіць, а потым такі, што ўсё ж такі я найлепшы батанік на планеце, што я просто супер батанік, ультра-мега батанік, карацей, нейкі такія ўстаўляе жартачкі, і вось ты адразу табе лягчэй успрымаецца гэта інфармацыя навуковая. То бок гэта не загруз, такая кніжка з навуковай базы, хоць там ёсць пэўныя недакладнасці, але цалкам яна даволі дакладная. І ты чытаеш, прям навуковую кніжку, але это як быццам бы, ведаеце, гэта як дзяцей навучыць чамусьці рабіць
нейкія бытавыя справы па доме, ператварыўшы гэта ў гульню, каб яны нават не разумелі, што яны зараз толькі што прыбраліся ў кватэры і памылі посуд, бо яны толькі што выконвалі нейкія неверагодныя місіі. І вось гэта як ператварыць навукова-фантастычную кніжку ў неверагодна захапляльную. Вось, і там таксама быў эпізод, калі ў Х'юстане на гэтай базе пыталі кіраўніка гэтага праекта псіхалагічныя партрэты ўсіх чальцоў каманды, і менавіта там прям расказвалі, чаму менавіта выбралі Марка, бо ён там не самы круты батанік, не самы круты інжынер, але яго у першую чаргу ўзялі праз яго псіхалагічныя якасці, тое, што ён тое звяно у камандзе, тое звяно вось гэтай вось ячэйцы, якую там 6 чалавек паслалі, які заўсёды можа трымаць іх разам і который можа як сваім характарам, сваім гумарам заўсёды можа вывесці з любой псіхалагічна крызіснай не вельмі крутой штукі. Ён такі трошкі канфліктны менеджер. Так. Вось, і вось ты чытаеш, і ты разумееш, што вось гэты чувак, што ён сябе заўсёды з канфлікта вось выводзіць. І гэта мне было вельмі цікава сачыць за ягоным ходам думак, як ён вось разумее, што я цяпер у срацы, але ён не зацыкліваецца ніколі на гэтай срацы. У яго заўсёды думка пра тое, што мне трэба з гэтага неяк так выйсці. Яго думка заўсёды думае пра працэс. Вось, а не пра нейкі стан пэўны. Вось, таму такое крутое развіццё менавіта як асобы у яго характарыстыка. Вось, і таму, ведаеш, ты сядзіш і ўспамінаеш вось у сваім жыцці, ты вось часта ў нейкіх там бываеш таксама такіх ячэйках грамадства, у калектывах каманды там працоўная, там сяброўская. Я думала, у срацы бываеш. І так ці іначай, тут, канешне, ты бываеш у срацы, і так ці іначай ва ўсіх вось гэтых камандах таксама трапляюцца канфлікты. І заўсёды ёсць які-небудзь чалавек, які там дзе з гумарам, дзе неяк так слоўцы вельмі трапнай падбераць, каб вось выйсці з гэтай сракі, з гэтага стану. І гэта сапраўды так. Ведаеш, клас свой успамінаеш, як там таксама такія жарсці тварыліся, ё-маё. Заўсёды знаходзіўся такі, ведаеш, тыпаж вось сярод якога-небудзь батана завучкі, альбо там які там чалавек нелюдзімы, заўсёды сярод вось гэтых усіх класных тыпажоў знаходзіўся менавіта такі рубаха парень, так называюць гэта, я ўжо не памятаю. Вось, і Энді Уир, да. І Энді Уир, ён паказвае вось гэтага тыпажа такім, што табе самому, калі ты чытаеш, хочацца атасаямліваць сябе з вось гэтым чалавекам. Бо Амаль правільна вымавіў слова. Неважна. І ведаеш, для мяне, я ўжо забыў. Мне б хацелася быць такой жа прикольнай. Вось я б хацела проста прикольным, разумным, все такое. Я забыў, калі я чытаў апошнюю кніжку, дзе мне хацелася рэальна быць у шкуры вось гэтага персанажа, быць прынамсі такім, як ён. У мяне ёсць якраз цытата таго ж, пра што мы гаварылі, калі ён нейкія складаныя штукі перамяжоўвае жартамі. Памятаеце задачкі па матэматыцы са школьных падручнікаў, калі вада зацякае ў ёмістасць з адной хуткасцю, а выцякае з іншай, і трэба вылічыць, праз колькі часу ёмістасць апусцее. Дык вось, якраз такую жыццёва важную задачу я і спрабую цяпер вырашыць у межах праекта «Як Марку Уотні не здохнуць». І далей ён пачынае разважаць акурат пра тое, што трэба аднекуль узяць калорыі, як яму разлічыць гэтую ежу, але гэта ўсё так праз такія жартачкі, што, ведаеш, часам нават ты забываеш, у якой срацы ён знаходзіцца, і як быццам бы проста па прыколе чэлу там на Марсе патусіць, бульбу павырошчваць. Яго заўсёды хіліць там, грубо кажучы, ад такога высокага, ведаеш, касмічная інжынерыя, касмічныя вось гэтыя ўсе штукі, гэта ого-го там недасяжнае, штосьці недасяжнае, так? І разам з тым ён заўсёды, як гэта сказаць, прызямляецца да такога, я не хачу казаць, больш нізменнага, але да прастачковага, як ты сказала, да побытавага, і ён на вось гэтым узроўні тлумачыць, вядома, нам як чытачам, так, такія вельмі складаныя штукі касмічнага маштабу, так. І разам з тым дадае, вось тут, канешне, ён не скупіцца ўжо на нізменныя якія-небудзь выразы і параўнанні, і таму я ж кажу, як ён там
калі ён я адразу успамінаю той эпізод, калі ён перапісваўся з Х'юстонам, там нейкі жарт быў пра прарэх, штосьці такое. Зараз толькі Я расшпілю памятаю, пра іх. І яны як такі ён ім сядзяць там цыцкі маляваў. сур'ёзныя. Ты сур'ёзна? Ты сур'ёзна? У нас там Так. паведамленне ідзе там з Так вот, хуткасцю святла. Вось, а ты тут зараз прарэх расшпілю. і ён Вось, там і яшчэ і адразу маляваў бачылось, з гэтых з дужачак цыцкі жаночыя маляваў. Мгм. Гэта таксама вельмі міла. І ён яшчэ падабаецца, што ён, ведаеце, вось разбурае гэтую сцяну. Ну, і калі кніжка пабудавана, дакладней, вось гэтая частка пра самога Марка Уотні пабудаваная ў фармаце ягонага дзённіка, ён як быццам бы камунікуе з чытачом. І там вось так смешны быў жарт таксама. Мае эксперыментальныя місіі на марсаходзе будуць называцца Сірыус. Зразумелі? Сабакі. Не зразумелі? Ну, ідзіце ў сраку. Я зразумела, я магу адчуваць сябе разумнай, бо я зразумела, што Сірыус гэта зорка ў сузор'і вялікага пса. Не, Сірыус гэта Сірыус Блэк. Сірыус Блэк, які ператварыўся я думаю, што гэта таксама звязана паміж сабой. Так. Там у тебя міленіяльскія адсылкі. Ну, то бок яно такое, ён як быццам бы на мяжы нейкай такой грае, але як быццам бы гумар гэта тое, што заўжды дапамагае ў нейкіх крытычных экстрэмальных сітуацыях. І таму мне здаецца, каб ён там быў суперсур'ёзным, то наўрад ці б ён змог выжыць, калі мы дапусцім, што гэта сітуацыя, якая магла б адбыцца з рэальным чалавекам у рэальных умовах. Але мне падабаецца сам канцэпт таго, што Энді Уір уявіў, што вось калі мы возьмем місію на Марс, і там усё пойдзе не па плане менавіта штосьці там паламаецца, нейкая аварыя максімальна рэалістычная, там знікне сувязь і гэтак далей, як рэальны чалавек, рэальны інжынер вырашаў бы усе гэтыя праблемы. І ён дадае трошкі драматызму, як гэты чалавек вырашае бы гэта ўсё, калі б ён пазбавіўся падтрымкі з зямлі. То бок не было б нейкай камунікацыі з зямлёй. І па сутнасці, ну гэта ж не гераічная гісторыя, хаця падаецца, што о, божа мой, Марк Уотні герой выжыў на Марсе, але не, гэта гісторыя пра чалавека, які ён рыхтаваўся да таго, каб трапіць у такія ўмовы па сутнасці. Канешне ж, калі яны лятуюць на Марс, ніхто не думае, што яны там паламаюцца ці яшчэ штосьці, але яны разлічваюць і гэта. І проста нармальны спецыяліст, які лагічна разлічвае ўсе свае наступныя крокі і вырашае праблемы па меры іх паступлення, думаючы наперад. То бок, ну, нічога гераічнага у гэтым няма, проста чалавек робіць сваю працу, але гэта атрымліваецца настолькі афігенна, што ну ты сапраўды ставішся да яго як такога супергероя трошачкі. Вось. Сапраўдныя супергероі не носяць плашчы, яны носяць марсіанскія скафандры. Цытаты вялікіх людзей. Да рэчы ж пра свой гераізм Марк Уотні думае толькі ўжо напрыканцы. Уже перад тым, калі ўжо ёсць нейкія такі шанец выжыць ужо даволі вялікі. Але ці лічыць ён сябе героем? Ну, ён прынамсі думае, што вось, я ж вярнуся, мяне будуць лічыць героем, мяне будуць кахаць жанчыны. Ой, Ён так, ён думае там пра гэта, жартаваў пра прынамсі. гэта. Ну, мне здаецца, што гэта проста такое наігрыш, як бы, каб сябе падбадзёрыць, бо, ну, як бы, колькі ён там урэшце гадоў аджыў на тым Марсе? Ну, там амаль 600 солаў. 675 земных дзён, напэўна. Вось так. штось. Ну, амаль 2 гады, ну, вядома, што, як бы, ён будзе такі казаць, я красаўчык, я типа, офігенны чувак, я альфа. Ну так, ён же там я... жартаваў пра дзяўчын, што я тут ужо колькі часу мне б не зашкодзіла. Там былі жарты. Вось. І разам з тым мне вельмі, ведаеш, спачатку, канешне, біла ў вочы, што ўся гэтая кніжка гэта адна вялікая казка, бо чалавека кінулі на Марсе, і потым мы чытаем пра тое, як увесь свет там збіраецца з сіламі, там прыдумляюць розныя планы, каб аднаго гэтага чалавека выратаваць з таго Вось у мяне Марса. зараз я да гэтага хацела падвесці, у мяне зараз для вас будзе разважанне. Скажыце, ці ведаеце вы, што такое праблема ваганеткі? Ну так. Ці Сярожа не ведае, так бачу, вось Владзімір ведае. Я паківаю тое, што я ведаю, але папрашу сабе патлумачыць нашым слухачам, которые не ведаюць. Могуць не ведаць гэта. Той момант, калі я чытала гэтую кніжку тройчы, я чытала яе па-руску, калі выйшаў фільм, потым я яе прачытала ў арыгінале, бо гэта афігенная кніжка, я вырашыла, што мне для таго, каб лічыць яе любімай, трэба яе прачытаць у арыгінале, і цяпер яе прачытала па-беларуску, і толькі цяпер, бо ўжо з таго часу за 10 гадоў
трошкі ўзровень маёй адукаванасці ў нейкіх псіхалагічных пытаннях падрос, і я цяпер ведаю пра такую штуку, як праблема ваганеткі. Гэта такі мысленчы эксперымент этычны. Вось у нас ёсць два чыгуначныя шляхі, скажем так, і едзе гэтая ваганетка. І на адным са шляхоў прывязаны адзін чалавек, да гэтых шляхоў чыгуначных ляжыць карэніна такая, да іншага шляху чыгуначнага прывязаная 5 чалавек. І ты стаіш на гэтым раздарожжы, ты можаш перавесці стрэлкі, і цягнік паедзе або ён гэтых 5 чалавек расцісне, або аднаго. І што ты выбереш? І гэта вось такі мысленчы эксперымент. І я задумалася, што А давай там будзе ехаць 2 цягнікі. І яны заб'юць усіх. Это смешны жарт, што некаторыя дзеці адказваюць, што а можна проста ўсіх забіць. І карацей, я нарэшце, чытаючы гэтую кнігу 3-й раз, задумалася пра гэтую праблему ваганеткі. Таму што, па сутнасці, у нас ёсць адзін чалавек, які застряў на Марсе, і для таго, каб яго там адтуль выратаваць, нам трэба неверагодную колькасць рэсурсаў прыкласці. Плюс, улічваючы, што там адбываецца, калі ягоная каманда прымае рашэнне паляцець за ім, мы яшчэ ахвяруем жыццём спецыялістаў, астранаўтаў, якія мала таго, што павялічыць час сваёй гэтай місіі экспедыцыі, дык яшчэ і могуць памерці. І мы ахвяруем вялікімі сродкамі, і вось увесь свет за гэтым назірае, як ты казаў, дзеля чаго? Дзеля таго, каб выратаваць аднаго нейкага там не самага вядомага чалавека на Марсе. Ну, і вядома, як я казаў, гэта такая... Гэта ўсё казка, бо, ведаеш, пралічваючы бюджэты як бы выратавальная місія, гэта бюджэт адной цэлай краіны. І у рэальным жыцці, вось гэта, мне здаецца, гэта бадай адзін і самы фантастычны момант у гэтай кніжцы. Такое У рэальным дапушчэнне жыцці этычнае. ніхто дзеля аднаго чалавека так рызыкаваць не будзе. Але мне так вось хацелася па-галівудску верыць у гэтую казку, што я не ведаю, окей, я там усміхнуўся, але окей, далей я ўсё гэта прымаю і чытаю, далей прям цалкам прымаючы усе вось гэтыя правілы гульні. Там же ж нават сам Энді Уір словамі Марка Уотні адказвае на гэта пытанне. Адказ, конечно, таксама ж вельмі казачны, але ўсё ж насамрэч яны ўсё гэта зрабілі, бо ў кожным чалавеку закладзены асноўны інстынкт узаемдапамога. Часам так і не скажаш, але гэта праўда. Вядома, хапае мудакоў, якім пляваць, але іх значна менш, чым тых, каму не. І менавіта таму мільярды людзей сталі за мяне гарой. Ну, шчыра кажучы... Ты не прачытаў пачатак гэтай цытаты, бо я хацела яе агучыць, там у пачатку ён кажа, што ну добра, у мяне ёсць адказ, часткова, мабыць, праз тое, што я прадстаўляю прагрэс, навуку, міжпланетную будучыню, пра якую мы марылі не адно стагоддзе. То бок ён неяк так пафасна стараецца гэта апраўдаць. Ну так ты не так прачытала. Я прадстаўляю прагрэс. Мне здаецца, што ён сам сарказміруе. Так, просто каб неяк магчыма, каб не апраўдаць адчуваць віну. ахвярнасць, так? Так, мне здаецца, што ён адчуваў нейкай ступені віну за тое, што ён жа не па сваім жаданні ў такой сітуацыі апынуўся, але як быццам бы цяпер дзеля яго, так-то ён сам там неяк штосьці спрабаваў, бульбу гэтую там выжыць, вось гэта вось усё, але тут, калі ўсё стала сур'ёзнае, да гэтага падключыліся ўсе сілы, ўжо неяк так... Ён жа разумее, напрыклад, што ягоная каманда таксама адчувае сябе вінаватай у тым, што яны паляцелі без яго, хаця яны ні ў чым не вінаватыя. І тут, можа быць, ён разумее, што ён адчувае сябе вінаватым, хаця ён жа не вінаваты ў тым, што ён у такой сітуацыі. То бок гэта такія складаныя маральныя дылемы. Вся кніжка вельмі шмат маральна-этычных пытанняў паўстае, калі ты чытаеш гэтую кніжку. Здавалася проста ржака нейкая, а тут насамрэч не. Ну, вось мы тут разважаем, і я разумею, што мы проста не абмалявалі ўсю вось гэтую сітуацыю. Пра што? Сітуацыю. Усё вось гэтае палажэнне спраў, пра якія мы размаўляем. Марк Уотні астаўся адзін, і ён неяк выжывае там, спрабуе ўсё там з'ездзіць на нейкую калісьці станцыю, штосьці там дастаць розныя прылады. І тут яго заўважаюць нарэшце з зямлі, што, аказваецца, на Марсе, вакол вось гэтага хаба, дзе ён жыве, ёсць нейкія зрухі, ёсць нейкія змяненні. І Х'юстон выходзіць тады з ім на сувязь, і яны як бы пачынаюць камунікаваць і
пачынаюць штосьці прыдумваць, як яму пратрымацца прынамсі там да наступнай місіі на Марс. Вось і разам з тым ягоная каманда ляціць зараз на аўтапілоце дамоў на зямлю, вось гэтыя 5 чалавек. І ім першы час нават не гаворыць, што ён выжыў спецыяльна, так, а потым бо ён іх як прымушае вось гэтае кіраўніцтва на зямлі сказаць, што вы чо, афігелі, скажыце ім, што я жывы, што яны ні ў чым не вінаваты. Ну так. І паралельна на зямлі распрацоўваецца план, каб па выратаванні, і разам з тым потым сама каманда, калі дазналася пра тое, што Уітні жывы, і тое, што план не спрацаваў па яго, там, я не ведаю, каб яму там даставіць якія-небудзь прадукты, харчаванне і ўсё такое. І тады каманда ідзе на Беспрэцэдэнтны. Вось, карацей, на вось гэтую штуку, каб выратаваць свайго сябру і калегу. Яны вяртаюцца на Марс, атрымаўшы таксама сілкаванне ад зямлі, там нейкі зонд да іх прыляцеў з прыпасамі, і яны вяртаюцца назад, каб выратаваць Марка. І ўсё сканчаецца тым, што Марк, ён даязджае да кропкі, дзе павінна стартаваць наступная 5-я марсіанскай станцыі, так. Вось. І ён з гэтай кропкі, ён узлетае уверх на нейкай кансервнай Там з бляшанцы. гаўна і палак зроблены, Вось. просто. І там так і называецца, гэта гаўнапалачная канструкцыя. Вось. Перакладчык тут абалдзенна папрацаваў. Вось, і яго вось каманда там на нейкай вельмі вялікай хуткасці перахоплівае вось гэтую капсулу, і ён выратоўваецца такім чынам. Это Што за спойлеры? Калі вось як это коротка абмаляваць вось увесь сюжэт. Просто каб слухачам было зразумела, пра якія нафіг дылемы мы тут разважаем. І мне вельмі спадабалася, што напрыканцы кнігі не было ніякіх палётаў жалезнага чалавека ў космосе, як у фільме. Што ўсё даволі рэалістычна скончылася? Так, што ўсё даволі рэалістычна, што кніга не адышла ў гэтую казку зусім, як мы тут уже казалі, што гэта магло здарыцца насамрэч. То бок тое, што ён праткнуў свой скафандр і паляцеў як жалезны чалавек, такога быць не магло ніяк. Ну так, там все, там вельмі такія там напружаныя вось гэтыя апошнія эпізоды, гэтыя манёўры, у выніку ўсё. Яны сустракаюцца на арбіце з гэтым Аресам трэцім і Так, і зноў жа там камандзір, які паляцеў за ім, такога тоже ніколі не магло здарыцца. То бок у кнізе ўсё рэалістычна. Усё лепш, чым у фільме. Ну, там ёсць часам драматычныя моманты. Камандзірка, яна сядзіць просто за пультом і ўсё кантралюе, каб калі што пойдзе не так, каб быў нейкі там іншы план Б. Так і павінна быць, таму што камандзір адказвае за жыццё ўсіх. Яна не можа ахвяраваць сваім жыццём, каб паставіць пад пагрозу жыцця астатніх. Там, дарэчы, быў адзін такі вельмі жахлівы для мяне момант, калі менавіта першая місія першы паскаральнік у іх выбухнуў. Яны неяк, дакладней, кітайцы выйшлі на них, далі ім свой паскаральнік, яны яго запусцілі ўжо менавіта на Гермес, каб ежу ім. Гермес гэта касмічны карабель каманды. Так, леціць на Марс. І той момант яны прадумалі, калі вось гэты Цяньаньмэнь не зможа таксама даляцець, што рабіць. Выбралі самую маленькую, Йохансон, айцішніца іх. Яна уся каманда павінна была прыняць смяротныя ін'екцыі, і яна павінна была імі харчавацца. Так, там реально страшны момант. Гэтага ў фільме не было, так. Ну, напэўна, таму, што фільм больш гумарыстычным рабілі. А гэта момант такі прям ажно даволі жорсткі для ўсёй гэтай кнігі. Так, і вось у гэтым я не ведаю, чаму акурат гэты эпізод не ўключылі ў кіно, бо сама кніжка, яна заўсёды там усяго намешана. Там вельмі шмат гумару, вельмі шмат тэхнічнасці, вельмі шмат сур'ёзнасці. І вось гэты акурат эпізод з такой ахірэннай сур'ёзнасцю, которая там да мотаршнасці, калі ў цябе прямо мурашкі прабіраюць. Вось. І чаму ў кіно не дадалі, бо гэта нереальна круто. Прычым ён так гэта зрабіў, што калі вось гэта Йохансон, так, прозвішча дзеўкі той было, яна прызнаецца ў гэтым так у лісце бацькам, па-мойму. Што ты такі,
Ну, яна, здаецца, ну, напрамую не кажа. Яна типа: «Я Што я дакладна застануся выжыву, адна». так, Яна так, так. бацьку гэта гаварыць, Піша, так, у паведамленні. да. Вось, і, А ну, потым гэта адразу тлумачыць. зразумела робіцца, на які крок гатовая пайсці каманда дзеля Марка. Вось, але, ну, як бы Але Марк пра чаму так гэта... побытава, мне здаецца, таму што іх да гэтага рыхтуюць. І гэта іхняя праца быць гатовымі ў любой вось такой сітуацыі, і таму для яе гэта частка працы. Мне здаецца, што там адбываецца ўжо нейкая прафесійная дэфармацыя, калі ты не ўспрымаеш гэта як мы, як звычайныя шараговыя людзі, для якіх гэта, о боже мой, як страшна. А для іх гэта праца, гэта проста частка працы. Дарэчы, у фільме адсылачка была невялічкая, я заўважыў ужо пасля прачытання. Калі ўжо прыстыкавалі гэтат цяляншэнь, Мартінес падплывае к Йоханссон і кажа: «Ну, прызнавайся, ты мяне з'ела першым». Так. Не, я не пераглядаў кіно, калі прачытала. Я зараз хачу пераглядзець, каб проста ўжо пасля таго, як прачытаў кнігу, яшчэ раз, каб зразумець, якія моманты былі прапушчаны, і каб паабурацца, што нейкія асабліва класныя жарты выкінуты, бо ў мяне ёсць любімыя жарты ў гэтай кнізе. Адзін з любімых жартаў, калі Уотні разважае пра будучыню умоўную, ён кажа: «Хутчэй бы ў мяне з'явіліся ўнукі». І далей ён як быццам бы гаворыць сваім унукам: «Калі я быў малады, мне даводзілася падымацца на край кратара, угару, у скафандры, на Марсе. Чуеш, малы засранец, на Марсе». І адразу прыгадваюцца ўсе гісторыі нашых дзядуль і бабуль пра тое, як яны што там босыя, 20 кіламетраў па снезе, праз лес з ваўкамі фігачылі ў школу. А ты, няўдзячны засранец, у -3 не хочаш пайсці раніцай ў школу. Як яны партызанам ленту падавалі, а яны ім казалі: «Гуд». Пра што мы размаўлялі? Я нешта хацеў сказаць. Мы пра канібалізм. Ну, нармальная тэма. Чаго толькі. Там яшчэ таксама са смешнага было пра Мартінеса. Ты згадаў Мартінеса, я ўспомніла, калі Уотні спрабаваў зрабіць агонь, і ну, у іх жа сканструяваны карабель так, каб не адбылося ніякіх выпадковасцяў з узгаранняў, нічога гэтага. Але Мартінес пабожны католік, які ўзяў з сабой маленькі драўляны крыжык, і тут проста я так рагатала. Мартінес пабожны католік, я гэта ведаў, але я падумаць не мог, што ён возьме з сабой маленькі драўляны крыжык. Упэўнены, NASA яму ўсе мазгі выяла на гэты конт, але Мартінес то яшчэ ўпарты гаўнюк. Пры дапамозе зашрубкі абцугоў я расчапіў ягоную рэліквію на даўгія маленькія трэскі. Калі Бог існуе, спадзяюся, ён не быў супраць, улічваючы маю сітуацыю. Калі, так па-вандальску знішчыўшы адзіную наяўную рэліквію, я губляю апошнюю абарону ад марсіянскіх вампіраў, я гатовы рызыкнуць. Ну песня же проста, Просто ладно, калі не мне такое пачуццё гумару, каб дасталася, але каб у мяне вось былі сябры з такім пачуццём гумару. Яны ў цябе ёсць. Нясціпла сказаў Сярожа. Для мяне вось калі вы пачалі ўжо гаварыць пра экранізацыю, для мяне была роля Мэта Дэймана, который граў Марка Уотні, яна вельмі нечаканая. Для мяне просто гэты акцёр, з такімі гумарнымі ролямі ён абсалютна не асацыяваўся. Так, ён там у «Догме», здаецца, здымаўся, яшчэ недзе там штосьці такое было, але ён там заставаўся, ведаеш, як з баевічкоў, як быццам бы такіх, так, ідэнтыфікацыя Борна, вось гэта вось усё. Вось. І ён заставаўся нейкім такім сабе Эдардам Старкам, который там стаіць і ніколі не усміхаецца, альбо як господи, Крістен Стюарт з аднолькавым відам твару, выглядам. Вось штосьці такое. І тут он раптам, я на той час, конечно, не чытаўшы кніжку, і тут он раптам грае такое герою, который реально гумарны, але разам з тым застаецца такім сур'ёзным. Прям вось трапіў добра і раскрыўся для мяне вельмі нечакана. Цікава, ці будзе Мэт Дэйман граць у наступнай экранізацыі Энді Уэйра. Бо там же падобны персанаж, які таксама застаўся адзін, але ўжо не таксама ў космосе, але на караблі, але не у... Было б вельмі крутое камео, так? У гэтым фільме, каб хобана з'явіўся такі прават я Мэт Дэйман, господі, Марк Уотні. Я знайшла яшчэ адзін жарт, які пра тэму таго, наколькі ён несур'ёзна ставіцца да ўсяго, што адбываецца, як бы падаецца, што несур'ёзна. Тут на зямлі
за яго перажываюць, разважаюць, і тут дыялог герою. Як яму там задумаўся ён? Захраснуць аднаму, думаць, што ўсе цябе кінулі. Як гэта ўсё адбіваецца на чалавечай псіхіцы? Ён павярнуўся назад да Венката. Цікава, пра што ён цяпер думае. І мы пераходзім там далей наступная глава, бартавы журнал Сол-61 і Марк Уотні. Якім чынам Аквамен кантралюе кітоў? Яны ж сысуны, нелагічна. Сапраўды, ён там бедны адзін, пакутуе і думае толькі пра тое, як яму тут адзінока. Нарэшце гэта яго і выратавала. Пачуццё гумару і халодная галава. Так, это то, што гумар гэта заўжды класная штука, якая выратоўвае, якая дапамагае не паехаць кукухай канчаткова, асабліва калі ты, на Марсе адзін. Таму у тое, што Робінзон Круза выжыў на бязлюдным востраве з сур'ёзнай мінай, я не паверыў у жыцці. Абсалютна. Абсалютна. Мы больш верым у Робінзанаду Марка Уотні. Там быў цудоўны жарт у яго, калі ён сабраў першы свой ураджай бульбы, які ўжо мог есці, і каб яна не сапсавалася, ён прыдумаў яго вынесці вонкі. І вось ён кажа, я ж не магу кінуць яе проста на Марсе. Першая ж бура выклікае першую на Марсе бульбоўную міграцыю. Так. Ну што, праз мільён гадоў там будзе, ё-маё, якая атмасферка. Усё праз бульбіну выкінутую. Так, як гэта узмах крыла матыля на адным канцы свету нараджае буру на іншым. Вось штосьці пра гэта. На жаль, на Марсе няма магнітных полюсоў і атмасферы там не будзе. Вот так вот взяў і все. Вот эти вот сур'ёзныя людзі все зламалі. А я актыўна верыў. А Марк Уотні казаў у гэтай кнізе, што астранаўты прыроджаныя вар'яты, але вельмі высакародныя. Яны могуць памарыць і не пра такое. Там жа, напэўна, нават прэмія нейкая ёсць для таго, хто першы ўсталюе кантакт з іншаземнай цывілізацыяй. І вось калі ее вынайшлі дзесьці ў 50-х годах 20-го стагоддзя, была пазначана іншаземцы усе, акрамя Марса. То бок на той момант цалкам былі ўпэўнены, што на Марсе штосьці ёсць. Это першы спускальны апарат у 72-м, напэўна, быў амерыканскі. І вось калі ён прыслаў першыя снімкі, чарна-белыя яшчэ все вельмі ўжо засмуціліся, калі ўбачылі, што бязлюдная пустэльня. Так. Ну так гэта ж такая романтыка была, гэта ж хочацца верыць, дагэтуль жа людзі пасылаюць сігналы ў надзеі на тое, што прыйдзе нейкі адказ адтуль, а нічога не прыходзіць. Ведаеш, тады у пачатку 20-го стагоддзя, там 20-30-е гады, калі у Амерыцы стала вось вельмі тэма космосу, тэма Марса вельмі папулярная, там ж да халеры розных пісьменнікаў пачалі гэтую тэму педаліраваць, пісаць апавяданні. Знакамітыя творы Эдгара Райза Бероуза пра Марс, там таксама я не памятаю, як героя звалі, который там просто ішоў нейк там па зямлі, зашоў нейкую пячору, і храк выйшаў на пячоры ў Марсе ўжо. На Марсе. Вось, і панеслася тады там розныя перыпетыі ў гэтай кніжцы. Ты нас не чытала, не? Я просто ведаю гэта як вось. Ну, это у мяне было дома. Можа, ў дзяцінстве глыбокім чытала, але не памятаю. Але насамрэч гэта ж все штукі пачаліся даволі рана, дзесьці яшчэ там пад канец 50-х з'явілася вось гэта праект, праграма, я не ведаю, которая называется SETI, што там, Search for Extraterrestrial Intelligence. Карацей, пошукі пазаземных цывілізацый, ці што гэта вось праект, які існуе цяпер, гэта агульная назва там розных праектаў, мерапрыемстваў, якія вось акурат займаюцца пошукам пазаземнога жыцця. Ну, пакуль што вось гэты пісьменнікі, амерыканцы, фантасты, паспелі столькі ўсяго пра Марс напісаць, што, я думаю, менавіта гэта паслужыла там адным з матыватараў таго, каб не ўключаць Марс вось гэты спіс, як ты сказаў, типа Марс не ўлічваем, вось, бо там палюбася будзе якое-небудзь жыццё існаваць. Ну, у нас же, мне здаецца, калі ўзяць нейкае наша вось бытавое маўленне, першая назва іншапланетніка, якая нам прыходзіць у галаву, гэта марсіянін. Мы не придумваем венерыянцаў, юпітэрыянцаў, сатурнянінаў. Ну, то бок гэта, можа быць, ёсць. Я думаю, што ёсць, хутчэй за ўсё, фантастычныя творы, у якіх усе гэтыя героі прысутнічаюць. Але марсіянін першы, чамусьці вось Марс
такая загадкавая планета, якая першай прываблівае нас Я не памятаю, дзе я гэта сустракаў у нейкай кніжцы, але там з якого з космосу на зямлю прыляцелі еўрапейцы, таму што яны жылі на спутнікі Юпітер ці каго так, на Еўропа, Еўропе. Ну, Ну вось, таксама Напэўна, яны былі жабрамі, таму што Еўропа гэта адзін вялізны акіян а, так. пад льдом. а, з Гэта замарожанымі былі жабрамі. аквамены. Яшчэ таксама у нас ёсць любімая тэма з Сярожам, гэта, якая перыядычна ўсплывае ў розных кніжках, гэта тэма таго, як людзі мяняюць лексіку, як нейкія паняцці падмяняюцца іншымі паняццямі. І тут ёсць прыклад гэтага, калі ён рабіў вось гэты свой Сірыус агучаны раней, гэтую місію. Місія Сірыус-1 скончана. Калі дакладней, Сірыус-1 давялося спыніць праз 1 гадзіну. Думаю, гэта можна назваць правалам, але мне больш даспадобы тэрмін «карысны досвед». Гэта як у Ілона Маска, яго неўдалыя запускі ракет называюцца незапланаваная разборка. Ну вось так. Хуткая незапланаваная разборка, так. У мяне гэтую кніжку браў чытаць калега мой. І мы таксама, ведаеш, абмяркоўвалі, вось выключна ўсё таксама, што вось толькі што прагаварылі. І у яго, яму кніжка цалкам спадабалася за адзіным выключэннем. Яму не спадабалася канцоўка гэтай кніжкі тое, што вось хацелася б дачытаць, Драмы? як ён там прыляціць на зямлю нарэшце, як его там сустрэнуць і ўсё такое. Вось, я такі сяджу, думаю, і кажу, не хацелася. Не, аўтар усё зрабіў правільна. Кажу, таму што кніжка называецца «Марсіянін». Так. А ён цяпер ужо ён не марсіянін, таму... То павінна быць іншая кніжка, там неверагодныя... Ён проста касманаўт, ён ужо на Марсе не жыве, і ён уже зямлянін. Нельга, яго цяпер нельга. Я падумала, што мне абсалютна не хацелася б ведаць, што там, прымаць яго як героя, там жанчыны вешаюцца яму на шыю ці не. Мне хапіла таго, як ён пра гэта разважае ў кнізе, калі ён там успамінае жанчыны, вось гэта ўсё. І, гэта як быццам бы была б ужо іншая нейкая кніжка з такімі звесткамі. Адзінае, што мне хацелася, каб гэта ўсё доўжылася як мага больш. Так вялікая. Каб ён дачакаўся гэтай Арэс-4, каб ён ужо зляцеў з імі. Не, мне здаецца... Памёр ад голаду там дзесьці па дарозе. Не, рытмічна, тэмпава кніжка проста выбудавана мака, вельмі здорава. І зацягваць гэта быў бы, не правал, але адразу бачыліся усе гэтыя белыя ніткі. Не, калі б яна засталася ў тым жа рытме, чаму не? Гэта было б складана захаваць. Так. Там і так шмат часу, і здаецца, што прайшло так шмат часу, а гэта так вельмі кампактна апісана. Гэта проста, як ты кажаш, гэта больш, варыянт больш прыбліжаны да рэчаіснасці, да таго, што магло падбыцца на самой справе. Але, тут, мы ж кажам, тут хочацца верыць у казку, і таму, аўтар выбраў зусім іншы шлях. Вось. Я хацеў бы, конечно, тут сказаць трошкі пра іншае, а менавіта мне вельмі спадабаліся у гэтай кніжцы, і тут мяне падтрымаюць, магчыма, усе жанчыны свету, мне спадабаліся жаночыя персанажы у гэтай кніжцы, бо яны вельмі моцныя, яны вельмі адказныя, гэта нетыповыя жаночыя персанажы па апісанні. Калі мы возьмем які-небудзь твор, дзе там жанчыны дзейнічаюць як асобы, там заўсёды у якой-небудзь жанчыны будзе прабівацца, я не ведаю, як тэндэнцыя такая пісьменніцкая ёсць, што паказаць жанчыну нейкі, ведаеш, пачуццёвасць, там, не хачу сказаць слова каханне, бо тут... Але тут ёсць трошкі намёкаў на адносіны. Не, чакай, пра гэта я потым раскажу. Вось. Але тут, вось такія даволі моцныя жаночыя персанажы, і, у прынцыпе, як гэта сказаць, там абсалютна
неважна якога полу персонажа ўсе гэта вядома, там Марк Вотні гэта хутчэй будзе мужчына. Мне цяжка як это сказаць уявіць сабе, каб захрасла на Марсе жанчына. Але тое, што вось ён паказвае такія вось капітан Гермеса, тая ж дзеўка, якая завуць айцішніца, плюс яшчэ ў Х'юстоне, там ж таксама жанчынка, которая яго упершыню заўважыла. І яны прапісаныя... папарацы, гэтым воярыстам. Так, і ведаеш, гэта такая крутая тэндэнцыя, которая мне вось вельмі падабаецца. І таксама вось тэма кахання, которая закранутая ў гэтай кніжцы, яна закранутая вельмі падатычна. Адным абзацам, мне здаецца. Ну, і ці там у лісце, які Уотні піша пра тое, што ўжо прызнайся ты ёй. Вось гэта, ну і плюс там таксама далей вось гэта развіваюцца вось гэтыя стасункі паміж айцішніцай і кім там, я не памятаю кім. Ну так, гэта ёсць, мы гэта прымаем, окей, паехалі далей. Як бы, ну, там ніхто не спыняецца. Гэта, наадварот, вельмі рэалістычны момант, таму што калі б нам іх... Ну, гэты момант, як быццам бы дадае трошкі рэалістычнасці ў гэта ўсё, што яны ўсё ж такі жывыя людзі, нягледзячы на тое, што яны праходзілі неверагодны там адбор, што іх не павінна быць ніякіх рамантычных стасункаў паміж людзьмі у космасе, але тым не менш, яны ўсё роўна людзі, і гэта неяк так ўсё роўна ўсё адбылося. І мне падабаецца тое, што акцэнту на гэтыя стасункі няма абсалютна. Так, просто факт паведамляецца, што вот, і вы гэта рабілі ў космасе. За гэтыя амаль 2 гады, што Марк правёў на Марсе, так, вядома, што ён там успамінаў сваіх колішніх дзевак, успамінаў тое, што паміж імі было тыры-пыры, вось. Але, ну, пра гэта калі там і апісваецца ў кніжцы, то там просто, ну, вельмі падатычны, і ты, як бы, окей, ты разумееш, што тут мелася на ўвазе, але гэта вельмі здорава. Акцэнт мы робім на іншым. Мы тут, як бы, пра навуку, пра хімію, як там размножыць кісларод. Боже, я назову выпуск падкаста як размножыць кісларод. Але, дарэчы, у мяне было, пакуль я чытала, я нейкія выпісвала цытаты, якія мне хацелася выкарыстаць потым для назвы падкаста. Напрыклад, вадаробель. Дарэчы, я адзначыла слово вадаробель, і калі ён казаў, што бо ў хабе цяпер вадаробель, я хачу паглядзець, як гэта ў арыгінале, што было так перакладзенае слово вадаробель. Бо я не памятаю, пачытала арыгінал даволі даўно. Ну, ты ж хвасталася, што ты арыгінал на памяць вывучыла. На памяць, канешне. Ну, і раз ты пачала ўжо весці размову пра пераклад, я б, канешне, тут бы спыніўся менавіта на працы перакладчыка. І перакладчык, ты ахірэнны чувак. Хто б ты не быў, ты слухаеш нас, да, хто хаваецца за гэтым нягіглым псевданімам, ты круты малец. Ну, я ведаю, хто гэта, але не буду казаць. Я не скажу. І тое, што ён прарабіў, гэта ахірэнная праца, проста ахірэнная. Для мяне паказнік крутой кніжкі гэта тое, што асабліва кніжкі, которые на беларускай мове, гэта тое, што я не лезу там слоўнік, я цалкам успрымаю тое, што он піша, і справа не ў тым, што там ёсць незразумелыя мне словы. Тут ёсць незразумелыя мне словы, але навуковыя. Яны навуковыя, дзесьці штосьці такое таксама, ведаеш, можа, які рэгіяналізм, можа, яшчэ штосьці такое ўжыта. Але гэта іх у дастатковай колькасці, я не ведаю, мала, шмат, я гэта цалкам прымаю вось гэтую колькасць. І тое, што ён здзейсніў, гэта ён здзейсніў штосьці блізкае да подзвігу, пераклаўшы гэтую кніжку. Бо перадаць усю вось гэтую тэхнічнасць, пра якую мы тут згадвалі, дзе якая там хрэновіна закручваецца, каб гэта гучала вельмі натуральна па-беларуску, гэта даволі цяжка. Улічваючы, што ў нас не толькі распрацаваная касмічная тэрміналогія. Так. І тое, што зрабіў спадар Тодар, гэта проста акруценна, бо я чытаю, мяне там абсалютна, не ведаю, як у сярэдняй школе, калі праходзілі па фізіцы правіла свярдзёлка, усіх смешыла слова свярдзёлак. Тут ён, наадварот,
выкарыстоўвае і больш цяжэйшыя тэрміны, але яны настолькі дарэчныя, яны настолькі ўліваюцца ва ўсю гэту карціну, яны настолькі успрымальныя, што ты як бы окей, я прымаю правілы гэтай гульні, я прымаю вось гэту тэрміналогію, і гэта гучыць проста акруценна тое, што ён зрабіў. Вось гэта першае. А другое, сам вось гэты як это вясёлы, здавалася б, лёгкая манера аповеду ў гэтай кніжцы. Ну, Ужыванне я вульгарызмаў, якія вельмі дарэчныя, там слова вульгарызмы, яны засранец, вось гэта ўсё. так. Здаецца, там на нейкім сайце, сайт з водгукамі, спадар, якого Валер Гапеев, пісаў пра тое, што калі я прачытаў першы сказ, я падумаў, божа, што я буду чытаць? І потым ён распісвае, як у яго вось старонка за старонкай, як у яго абсалютна памяняўся ягонае меркаванне пра кніжку на супрацьлеглае, наколькі ўсё дарэчнае, наколькі вось гэты першы сказ я ў срацы, ён як бы тут па-іншаму не скажаш, тут скажаш нават яшчэ горай. Мне здаецца, там штосьці з факт было ў арыгінале, але ну хрэн з ім. Я просто магу ўявіць, наколькі перакладчык просто сидзеў і гэта ўсё, магчыма, прагаворваў, магчыма, там начытываў камусьці побач, каб ён мог зацаніць вось гэтую лёгкасць аповеду, каб ён мог зацаніць, ну, той чалавек, магчыма, сам перакладчык перад люстэркам усё гэта чытаў і пракручваў у галаве, так, каб гэта вось Як ты рамантызуеш так... працу перакладчыка, сидзеў перад люстэркам, начытваў у голас. Ну, некоторые эпизоды, которые я перакладаю, я сур'ёзна сижу, начытываю Ну, голас перакладчыкі перад люстэркам. вучыцеся. Ну, дык а што не? Таксама, калі Я там проста ў голас перакладаеш зачытваю, без люстэрка. у голас, а яшчэ калі там нешта штосьці адбываецца, ты не можаш падабраць слова, напрыклад, ну, грубо кажучы, чалавек узяў там шпагу і пачынае там, ведаеш, вось гэтыя выверты. Таксама ты пачынаеш Так, і пачынаеш фізічна рабіць тое ж самае. аловак і пачынаеш просто вось варочаць рукой, каб зразумець, як працуе твоя рука і што там, і пад якім вуглом куды замахваецца. Вось, а тут жа перакладчык робіць тое ж самае, толькі вось агульна з тэкстам, з вось гэтай вось, ён робіць гэта агульна з тэкстам, з усёй вось гэтым стылем апавядання. Я просто магу сабе ўявіць, колькі сказаў, колькі там абзацаў яму давялося просто некалькі разоў перапісваць, каб гэта гучала рэальна вось, ну, пад стыль вось арыгіналу, пад стыль вось гэтым такому гулліваму, гумарному, я не ведаю, апісанню аповеду. Ну, гэта нереальна крутая праца, і тут, канешне, вялікі грэх чальцоў журы, прэміі імя Карласа Шермана за тое, што яны, канешне, сумна гэта бачыць, што яны не ўзялі гэтую кніжку прынамсі ў які-небудзь у шорт-ліст, бо я вельмі хацеў, каб гэтая кніжка, канешне, прайшла туды, бо калі не гэта, то што яшчэ? Ён, перакладчык нерэальна крута зрабіў сваю працу, і тут абсалютна не паспрачаешся. Магла спрацаваць для журы, магчыма, такая фактар таго, што гэта ўсё ж такі несур'ёзная кніжка, і мне б хацелася верыць, што людзі, выбіраючы найлепшую перакладную кнігу, ўсё ж такі кіруюцца якасцямі перакладу, а не якасцямі кнігі. Гэта магла быць, не ведаю, это самы абсалютна непатрэбны нікому падлеткавы рамфант, але калі ён перакладзены добра, то чаму мы мусім абмінаць гэтую кнігу, напрыклад, перакладчыцкімі прэміямі? Перакладзена добра, а тут гэтая кніжка, яна перакладзена выдатна. І вось я рэальна, вось шчыра, я не разумею, чаму вось адбылося тое, што адбылося. І мне таксама падабаецца, што акрамя таго, што ён вельмі добра адаптаваў навуковую тэрміналогію, ён займаецца вельмі дарэчнай лакалізацыяй. Яе там няшмат, яе вельмі мала, але яна настолькі заўважная, калі Марк Уотні гаворыць пра «Мой родны кут, як ты мне мілы», або далей там было проста штука, ад якой у мяне здарыліся в'етнамскія флэшбэкі, бо ён як быццам бы зазірнуў маё дзяцінства. Калі ты у вёсцы у бабулі гаворыш ёй, там, не ведаю, ба, што ў нас ёсць паесці, і бабуля такая гумарыстка адказвае табе, вон, ідзі паеш варголы. І ты такі, што, якія варголы? І вось тут можа быць, вы таксама пакуль што не здагадваецеся, пра што вядзецца гаворка, але калі ў дзяцінстве вас таксама кармілі... Я не здагадваюся. Не, ты ведаеш, але хтосьці можа гэтага не ведаць. І тут вось цытата з кніжкі.
Раніцу пачаў з варголаў. Варголы зрабіць проста. Бярэш голы вар і проста яго п'еш. Пару тыдняў назад я эксперыментаваў з варголамі са смакам бульбяной скуркі, але лепш вам пра гэта не ведаць. І гэта такое вось такі ўспамін з майго дзяцінства прыемны з гэтым жартам пра варголы. І я думала, што гэта нейкія пельмені ці штосьці такое, а потым бабуля падлумачыла мне, якая яна дасціпная, якія А ты жарты ведаеш, што неверагодныя. такое яглі? Не ведаю. Яглі, Гэта не мяне- еўшы спаць ляглі. Ну і карацей, тут так шмат такіх нейкіх слоўцаў, падабраных да месца, такой лексікі. Ведаеш, калі, напрыклад, людзі дарослыя пішуць дзіцячыя падлеткавыя кніжкі, ім трэба вельмі быць асцярожным, каб не ўжываць тую лексіку, якой падлеткі сучасныя ўжо не карыстаюцца. І трэба ў такіх выпадках або карыстацца чымсьці даволі універсальным, або штосьці выкручваецца. І тут вось ёсць словы лаянкавыя, штосьці накшталт там выкусі, як ён казаў, выкусі Ніл Армстронг, дарэчы, таксама добрая назва для выпуска, выкусі Ніл Армстронг. Або, карацей, ён неяк так это ўсё робіць акуратна і дарэчы, што проста захапляешся ўменнем падбіраць словы, асабліва лаянкавыя. Не, так асабліва калі улічыць, што увесь тэкст кніжкі, увесь вось гэты узор кніжкі, ён прапісаны, вельмі здорава. Я ж кажу, вось уся вось гэта манера аповеду, тэхнічнасць, плюс гутарковасць, плюс вось гэты гумар. Вось, і калі на гэта, ты чытаеш, ты ўспрымаеш, табе не хочацца нікуды лезці, нават калі там штосьці незразумелае. Вось, і калі вось гэтыя перлінкі, вось гэтыя нюансікі так крута ўшываюцца ў гэты ўзор, гэта, суцэльная асалода ад гэтага тэксту. Мне не Вось, хацелася прям- лезці на незнаёмыя слоўцы, мне хацелася часам настолькі крута было штосьці перакладзена, вось кшталту гэты вадаробль, што мне хочацца проста залезці ў арыгінал, каб паглядзець, а што там было і як ён гэта пераклаў. Гэта зусім у цябе ёсць дзве штукі, чаму ты лезеш у арыгінал. Альбо калі там нейкі касяк касячны, альбо калі там штосьці Ты захоплены, ахірэннае. так. І вось гэта другі выпадак. Таму што сапраўды здараецца з перакладчыкамі гэтая прафесійная дэфармацыя, калі ты проста чытаючы нейкую кніжку на замежнай мове, ты ў галаве ўяўляеш, а як бы я мог гэта перакласці. І калі я бачу выдатныя знаходкі ў перакладных тэкстах, я зазіраю такая, каб зразумець, а як ён гэта пераклаў, і гэта таксама вельмі прыемны момант. Захапляцца працы калег. Я ж кажу, я просто зацаніў гэты пераклад, і цяпер ад гэтага перакладчыка, дзякуй Богу, так, я ведаю, хто гэта. І я ад гэтага перакладчыка буду чакаць... Ты сказаў яму, што ён коцік? Не буду такое казаць, ты што? Калі што, калі ты нас чуеш, перакладчык, то усе магчымыя рэспекты адпраўляюцца табе. Я чытаў некаторыя ягоныя колішнія пераклады, і вось гэты, і з нецярпеннем чакаю, што ж там наступнае будзе, бо гэта, для мяне той же самы знак якасці, бо, чувак, ты ахірэнна робіш сваю справу. Па якасці перакладчыкаў мне цяжка. Цяжка. Але Гэта больш ваша глеба. Але ты можаш ацаніць вось як чалавек, які проста чытае тэкст, бо калі, напрыклад, чытае перакладчык тэкст, ён, спатыкаючыся, можа асэнсаваць, чаму ён спатыкаецца. Напрыклад, там, чытаючы пераклад з нямецкай, Сярожа можа спатыкацца... ладно, ты перакладчык. Карацей, ты можаш разумець, што нейкія канструкцыі не нашы, а потым табе дасведчаны перакладчык Сярожа растлумачыць, што гэта таму, што гэта канструкцыі нямецкамоўныя, а ў нас сказы не так будуюцца. У нас, месцамі павінны быць словы памененыя, штосьці такое. Вось. І ты, як чытач, можаш асэнсаваць, што табе цяжка чытаецца, і ты не разумееш чаму. Або, наадварот, табе чытаецца вельмі лёгка. Ты англійскую мову вучыў, так? Так, англійскую. Ведаеш, там стандартнае правіла, это невызначаны артыкль, ён ужываецца, калі слова сустракаецца ўпершыню, так? I have a cat, так? І у нас, у нашых мовах, беларуская, руская, украінская, магчыма, у нас, вядома, няма вось гэтага артыкля, але у нас такое ёсць правіла, тэма рэма. Тэма — гэта штосьці вядомае, а рэма — гэта штосьці новае, што ўводзіцца у дадзены кантэкст. І у нас вось гэтае рэма, тое, што новае, ты, магчыма, гэта не заўважаеш, але яно заўсёды ставіцца на апошняе месца ў сказе. У цябе можа быць шмат якіх-небудзь жывёлінак, але ты будзеш казаць, у мяне ёсць кот.
Вось, і вось бачыш, як на код, таму што гэта істотна. І вось такія вось штукі, калі, груба кажучы, калі ты бачыш слова з нявызначаным артыклем, то яно ў цябе заўсёды перакладаецца, ну, вось рэмай ставіцца на апошняе месца ў сказе. Ну, гэта такое, як бы, канешне, ёсць шмат выключэнняў, але, ну, вось гэта такая сабе база. Груба кажучы, калі ты чытаеш тэкст беларускі, калі ты бачыш, блін, штосьці тут не так, часам вось бывае менавіта, што перакладчык ён не паглядзеў, што новае слова ўводзіцца, новы кантэкст, і яго, каб проста падкрэсліць інтанацыйна, яго варта было б паставіць на апошняе месца. І ты думаеш, блін, тут жа ж нявызначаны артыкуль у арыгінале. Глядзіш, сапраўды так. Здавалася б, ведаеш, адна літарка вось гэта н, і як бы, але ты у Ну, тэксце ты ў просто беларускім вось нават не думаючы пра тэму і рэму, ты Мгм. чытаеш сказ і разумееш, што, блін, штосьці крывое, перастаўляеш словы месцамі, такі, вось цяпер уже, Мгм. ну, падаецца, Вось. што вось гучыць неяк не так. Ну, я І просто лінгвістычна гэта не, ну это правильно, это вельмі важна, таму што многія не разумеюць, і, дарэчы, бэкстэйдж працы, калі Сярожа чытаў некаторыя мае пераклады, там палова каментарыяў складалася з тэма рэма. Таму што, ну, тэма калі ты рэма перакладаеш, проста ты можаш пра гэта забываць, да, таму што Сярожа разумее, што я зразумею, што мелася на ўвазе, я папраўлю як трэба, але калі ты перакладаеш, ты на аўтамаце перакладаеш так, як у арыгінале, і не заўжды ўспамінаеш, блін, ты ж трэба адаптаваць пад нашу мову. Ужо потым, рэдагуючы, там все гэта папраўляеш. Вось, і Ну, гэта такая вы зараз хвілінка. гаварыце непасрэдна пра вока перакладчыка. Так, То бок, так. Ну, з пункту гледжання дылетанта, марсіянін мне вельмі спадабаўся. Я, шчыра вось ты кажучы, проста чытаеш. я вельмі засмучаны быў, чаму не было ў тройкі Шэрмана. Я Але вельмі чакаў гэтага. але ведаеш, я калі чытаў, я вось у пэўны момант, ну, як бы ты чытаеш, ты зразумела, у цябе адразу ўключаецца перакладчыцкае вока, перакладчыцкія мазгі, але потым хряк гэта ўсё адключаецца і такі, окей, я чытаю далей. І вось гэта вось акурат тая кніжка, калі вось я там я не ведаю, з 50-й старонкі я адключыў гэта ўсё, таму што няма сэнсу, ўсё класна, я чытаю далей. Вось. І гэта, ведаеш, такая прыемная штука нарэшце адключыцца. Адключыць, ну, яно само Проста чытаць для ўключаецца, вось гэта асалоды, ж. так. І проста чытаць для асалоды. Блін, прям няма-няма, дзякуй табе. Ой, Тодар Сом. У мяне была яшчэ адна цытата, я паміж гэтымі ўсімі разважаннямі нашымі ўстаўляю цытаты з рознымі жарцікамі. Таксама адзін з маіх самых класных жартаў з гэтай кніжкі. Пра тое, як ён вынес ноутбук, і цытата тут далей. Але ноутбук адразу ж здох. Ён яго вынес на паверхню Марса, калі што. Экран згас, не паспеў я выйсці са шлюза. Аказваецца, В у ВК-дысплеі азначае вадкі. Думаю, ён або тут жа замёрз, або выпарыўся. Можа запосціць крытычны водгук, вынес кампутар на паверхню Марса. Ён перастаў працаваць 0 з 10. І я не магу. Это так смешна. Самы гуманітарны ўчынак ва ўсім творы. Абсалютна, ну то бок абсалютна не задумваючы, ну гэта такая, это вельмі жыццёвая штука зноў жа. Ён жа не можа бясконца мысліць як інжынер, як чалавек такі разумны. Часам просто на аўтамаце штосьці робіш, а потым такі, ага, то бок ён ВК, ага, ён вадка крысталічны, ага, это вадкасць. І все, і тут вельмі чалавечная рыса Марка Уотні. Так, нават калі падумаць, што выпадковых людзей на Марс не бралі, і ён толькі 17-ы, напэўна, з усіх місій. І, ну, ён не выпадковы чалавек там. Чалавечыя ўчынкі яму вельмі часта іх здараюцца. І часам з-за іх ён нават амаль памірае. То бок той жа ўчынак, калі ён раз за разам хадзіў праз адзін і той жа шлюз, які напрыканцы выбухнуў і адшпульнуў яго на 50 метраў ад хаба. І глава пачынаецца ад імя шлюза. Як бы, ну все, мы ўжо тут заспяваліся салаўямі, прынамсі я. Вось, і на гэтай такой мажорнай нотцы, калі няма нікому нічого больш казаць, я прапаную тады, магчыма, ўжо это. А ў меня да вас ёсць пытанне, ці шмат каму вы раілі гэту кнігу і ці падабалася яна? Мне Таму здаецца, што што вось я... з майго асабістага досведу, вось гэта кніга, я лічу яе цудоўнай. Аўтаспынам па галактыцы я лічу цудоўнай кнігай. І усе людзі, ну, такіх было 5-6 чалавек, каму бы я не раіў гэту кнігу, я нават нейтральных водгукаў не атрымліваў.
толькі дрэнны. І я, шчыра кажучы, засмуціўся, таму што, ну, добра я цікаўлюся космасам. Я магу не спаць у 2 гадзіны ночы, чакаць, калі гэты Starship. Дзякую, дай Бог табе Так, здароўя, Ілон так. Маск. Мы чакаем запуску Старшипа. Так. Так, ну добра, гэта мне цікава. Ну, кніга ж не толькі космас, там шмат што ёсць, што можа зацікавіць чалавека, але штосьці не. Штосьці мне не шчасціць пакуль. Камусьці параіць. Ну, тут просто, ведаеш, калі чалавек чытае выключна штосьці прыземленае, штосьці больш такое, ведаеш, класічнае, рэалістычнае, вось, то, ну, я не ведаю, як яго там можна зацікавіць космасам, фантастыкай, фэнтэзі. Ну, калі ён не любіць гэтыя жанры ніяк і не спрабаваў нічога чытаць, ну, то бок, калі гэта для яго нешта несур'ёзнае, нейкія казачкі, калі ён выхаваны там выключна на нейкай класіцы, Дастаеўскі і ўсё такое, ну, як бы, бывае і такое. Але, ну, вядома, што ўсе кніжкі напісаныя, неважна, фантастыка альбо фэнтэзі, ўсё адно там у першую чаргу ўсё строіцца менавіта будуецца на стасунках паміж людзьмі, паміж істотамі, калі гэта там нейкія іншапланетнікі, то, як бы, гэта тое, што найперш цікава, як бы, і тут нават гаворка не вядзецца пра тэхнічны прагрэс, тут не вядзецца пра вось гэтую ўсю інжынернасць. Так, гэта кніжка інжынерная у першую чаргу, але немалаважная тут менавіта чалавецкасць, гуманітарнасць гэтай кніжкі. Я ж паўтаруся, што як бы там Гуманістычнасць, мабыць, ты хацеў сказаць, а не гуманітарнасць. Гуманістычнасць. Я магу блытаць слова, мне можна. Ён што паў зямлі робіць усё, каб выратаваць гэта несчаснае Марка Уотні, а другая палова зямлі сочыць за гэтым усім, што там адбываецца. Ну, гэта, як бы, Леонардо да Вінчы, ён бы стаяў бы і пляскаў бы ў лад. Я ж кажу, ну, ёсць людзі, которым падавай прыземленасць. Вядома, там, калі сапраўды будуць там здзяйсняцца якія-небудзь палёты на Марс, калі там тэррафармаванне Марса будзе, гэта ўжо стане рэальнасцю. І тады вось гэтыя ўсе снобы, которые там у пенсні сядзяць, будуць казаць, это ваша фэнтэзі, фантастыка. Ну, гэта ўжо не перастане быць фантастыкай, гэта ўжо, як бы, вось самае, што ні на ёсць рэчаіснасць. Вось, каму б я параіў бы, ну, я раю гэтую кніжку людзям, ну, але я раю тым, которые, альбо усеядныя, альбо б, которые ведаюць, што такое фантастыка і як да яе ставяцца, і што ў ёй можна знайсці тое ці іншае цікавае. Я, дарэчы, гадоў 10 таму чытала кніжку, па-мойму, аўтар Стывен Петранак. Кніжка называлася «Як мы будзем жыць на Марсе». Гэта акурат нон-фікшн пра тэрафарміраванне, і тады было шмат гэтага. Так, Сярожа скрывіўся ад слова нон-фікшн, але калі раптам вам цікавая гэтая тэма, то пасля «Марсіяніна» можна пачытаць штосьці навуковае на гэтую тэму. А наконт таго, ці раіла я камусьці, па-першае, першапачаткова мне параілі гэтую кнігу. У мяне ўжо гісторыя з гэтай кнігай пачалася з парады. Тады выйшаў акурат фільм, і, магчыма, фільмам я паабмежавалася. Я паглядзела гэты фільм, ён быў цудоўны, і тут мая аднагрупніца Юля, якая таксама цікавіцца тэмай космасу, яна мне сказала, што гэта класная кніжка, чытай. І я паверыла Юле, бо ў мяне не было прычынаў ёй не давяраць. Я прачытала дурніца, паверыла. Ай-яй-яй. І гэта кніга аказалася цудоўнай, і ўжо потым я яе раіла, і я яе чытала на розных мовах, і кожны раз я пра гэта і пра яе пісала, і расказвала пра яе ў падкасце, мне здаецца. Было гэта не да і нават калі гэтая кніжка не спадабалася камусьці, ну, блин, ну, не спадабалася, гэта ўсё кніжка. Адзіны чалавек, якому я яе раіла, які дакладна ведаю, што яна яму спадабалася, і ён паставіў 5 на гудрыцы, гэта мой хлопец, але ён любіць такую літаратуру. Ну, то бок для яго гэта нармальная літаратура. Ну, не штосьці, што раптам я яму параіла кніжку для яго неўласцівую. А так я не магу прыгадаць, каб я вось людзям, якія чытаюць, не ведаю, выключна «Порно з драконамі», каб яны раптам прачыталі кніжку пра вырошчванне бульбы на Марсе, яна ім спадабалася. Таму такіх прыкладаў у мяне няма. Але, ну, я спадзяюся, вось, дарэчы, можа быць, у каментарыях слухачы падкаста напішуць. Можа, такія гісторыі здараліся. Так, можа, ім хтосьці параіў гэтую кнігу, ці яны раілі камусьці, і тыя былі ў захапленні. Бо мне здаецца, што гэта сапраўды такая кніга... Ну, мне падаецца, што яе могуць назваць
дрэннай хіба толькі тыя людзі, для якіх дрэннай будзе ў сэнсе таго, што ім было нецікава, бо ім не цікавая гэтая тэма. Назваць яе дрэннай з пункту гледжання яе мастацкай вартасці мне падаецца немагчыма. Зразумела, што это ўсё вызначэнне вельмі суб'ектыўнае, але калі мець на ўвазе мастацкія вартасці, то гэта вельмі добрая кніга, якая напісаная добра структурна, добра лексічна, згодна з, не ведаю, умоўна там нейкімі канонамі жанру. Яна аб'ектыўна добрая. А далей Амаль гэта як ўсё ўжо... мужчына па імені Уве. Так, так. Ну, то бок, гэта вось ёсць, ведаеце, канвенцыянальна прыгожыя людзі, вось ёсць канвенцыянальна добрая кніга, якая вось складзеная так, як трэба. А далей выключна густаўшчына, падабаецца табе тэма выжывання на Марсе, ці ты абсалютна далёкі да фантастычнай літаратуры. Але, ну, мне падаецца, што нельга сказаць, што гэта дрэнная кніжка. Вось ведаеш, а цяпер згадаў Бакмана, вось, як бы вось, ну, мужчына па імені Уве, который ў рускім перакладзе, прасці, господі, не будзем гэта ўспамінаць, як яна называецца. Этот, ну, вось, гэта ладна скроеная кніжка, Уве, я маю на ўвазе, але яна вось пра рэчаіснасць, пра рэальнасць той, што вось адбываецца ў цябе вось выключна ў суседнім доме, так? І Энді Уір... Там таксама герой, якому супержываеш, але ён больш рэалістычны. А Энді Уір, ён робіць гэтаксама, ну, ведаеш, канструюе вось гэты вось раман вельмі ладна, вельмі здорава, і табе, ты, магчыма, у пэўны момант ты бачыш вось гэтыя, груба кажучы, швы, як ён гэта ўсё там сшывае адно да аднаго, але ты пагаджаешся на гэтую гульню і з задавальненнем ідзеш, уступаеш у яе, і гэта вельмі круто. Вось, ты ідзеш на вось гэтую правакацыю, которую там то Бакман, то Уір робяць, і табе кайфова. Так, ты проста даеш яму магчымасць табой кіраваць. Проста часам ёсць, ну, асабліва калі ты валодаеш філалагічнай адукацыяй, ты часта бачыш, як зробленыя кніжкі. Асабліва калі ты чытаў шмат кніжак, не ведаю, пра арку персанажа, вось такога кшталту, і ты бачыш, якімі прыёмамі карыстаўся аўтар. Але ёсць, калі гэта зроблена настолькі добра, што і добра, ты прымушаеш мяне плакаць, я бачу, што ты прымушаеш мяне плакаць, але я хачу тут паплакаць. А ёсць выпадкі, калі ты настолькі яўна, настолькі белымі ніткамі гэта ўсё шыта, і ты настолькі яўна бачыш, як аўтар спрабуе табой маніпуляваць, як у мяне было з кніжкай «Маленькае жыццё» Яны Хіхары. Я настолькі яўна бачыла, як яна мною спрабуе маніпуляваць, што я не паддавалася на гэтыя маніпуляцыі проста прынцыпова. І таму я яе не дачытала, і кніжка гэтая мне не спадабалася. А тут я абсалютна паддаюся на ўсе мастацкія умоўнасці, на ўсё, што можна. І таксама, дарэчы, гэтая кніжка павінна быць выдатным папулярызатарам бульбы. Таму што я, як чалавек, які трошкі круціцца ў сферы харчавання, здаровага харчавання, вось гэта вось усё, я даследую гэтыя штукі, цікаўлюся імі, і апошнім часам адбываецца нейкая дыскрымінацыя беларусаў у свеце, таму што... Дэманізацыя бульбы. Так, адбываецца... Я наогул супраць любой дэманізацыі прадукту, вы можете есці ўсё, што захочаце, нічога з вамі не здарыцца. Неправда. Ну, ладно. Ты за дэманізацыю. Так, карацей, дэманізацыя бульбы пачалася абсалютнейшая, я не разумею, адкуль бульба, гэта, суперфуд, які ўтрымлівае вялізную колькасць карысных рэчываў, і вельмі добра насычае цябе, пры гэтым мае малую колькасць калорый. Ты можаш з'есці талерку бульбы наваліць варонай, і будзеш самы шчаслівы і самы негалодны ў свеце чалавек. Таму ешце бульбу і не перажывайце. Вось, таму, карацей, Марк Уотні, як папулярызатар бульбы, працуе выдатна. Ён там, ну, карацей, вот, калі вас раптам не ўпэўнілі мае аргументы, чэл на Марсе хацеў выжываць выключна на бульбе. Камон. І што гэта, калі не доказ таго, што бульба — гэта суперфуд? Ну і ў канцы мы б хацелі расказаць, да чаго вам рыхтавацца далей. Папярэджваю, гэтага будзе шмат. Але мне здаецца, што прачытаецца даволі хутка, бо кніжкі не вельмі аб'ёмныя. У нас ёсць слухач Яўген, які, як патрон на Патрыоне, вырашыў скарыстацца гэтай цудоўнай опцыяй удзелу ў падкасце, і ў якасці ўдзелу ён выбраў кніжку абраць для нас самастойна. І Яўген хоча, каб мы абмеркавалі новы раман-пераклад Сергея Шупа, які выйшаў вось літаральна нядаўна ў выдавецтве акурат у Сергея выдавецтве «Вясна». Гэта пераклад літоўскага шэдэўра, гэта кніжка, якая ў іх там топ of the топ проста ўсіх магчымых рэйтынгаў. Гэта такая вялікая сага, якая складаецца з 4 кніжак. Па-беларуску пакуль што ёсць 2, але
Шупа абяцаў, што да новага года яны ўжо ў друку, наколькі ён казаў на фестывалі прадмова, то бок да канца года, магчыма, мы пабачым і наступныя 4, і гэта Крысціна Сабаляўскайце і яе Забаляўскайт, як правільна чытаюцца гэта літоўскія прозвішчы, я не ведаю. І яе Прабач, Крысціна. гісторыя, прабач, так, калі ты нас слухаеш, яе кніга пад назвай Сільва Рэрум. Пакуль што вось 2 часткі ёсць па-беларуску, і усе пісаюцца кіпнем просто. Усе кажуць, што гэта штосьці неверагодна захапляльнае, хаця ў гэтай кнізе няма дыялогаў. Калі мае лыткі не будуць ашпараныя, ты Яўген будзе ў І гэтым все пытанні вінаваты. да Сергея Шупы, выключна да яго. Ну, але мне падаецца, што сапраўды, паколькі шмат добрых водгукаў я чую, сумневаў няма ў тым, што гэта будзе штосьці цікавае, і таму мы у наступным анягожа будзем абмяркоўваць нарэшце штосьці сур'ёзнае, то ўсё хіханькі да хаханькі. А дагэтуль прям трындос. Ржалі кожны раз. Ну, Ну. всяго толькі чэл на Марсе, там што там. М. Ну, ратуюць яго, ну, Ось. з кім не здараецца. Бывае. Ну що тады? Мне хочацца, каб наш падкаст завяршаўся музычкай, і тут зараз будзе у нас на фоне граць песня, Куды ты ўчора хадзіла, так? Не, Не. прычым тут гэта. Тут будзе Ну, вельмі адкуль я дарэчна ведаю? да Ты ж любіш твора. там устаўляць і хваліцца така. Неважна. Тут будзе граць песня, якую Марк Уотні абраў нейкай загалоўнай песняй сваёй місіі, як ён сказаў. Ён там перабіраў, у яго была проста гідотная, брыдотная калекцыя дыска 70-х. Так. І ён абраў, там былі кандыдаты і Дэвід Боуі, і Элтон Джон, але ён выбраў песню, якая выключна ў мяне асацыюецца з сардэчна-лёгачнай рэанімацыяй, паколькі я чытаю шмат медыцынскіх кніжак, і гэта песня Bee Gees «Staying Alive».